Супакою і дабра, сябры, прывітанне. Вырашыў аднавіць традыцыю гаварыць кароткія казанні на нядзелю. Сёння Слова Божие, Евангелие, которое пачуем, яно гаворыць нам пра такую цікавую залежнасць. Апосталы ідуць падвое прапаведаваць, лячыць, выганяць зло. Людзі цешацца з плёну іх дзейнасці, апосталы цешацца з плёну сваёй дзейнасці. Але ва ўсім гэтым Христос знаходзіцца, ўсё это праз яго адбываецца. Это не паказвае тое, чым з'яўляецца насамрэч наша супольнасць касцёла. Таму што вельмі часта мы касцёл можам успрымаць як нейкі рэлікт з мінулага, як інстытуцыю, которая вось дзейнічае, такая старажытная. Калі чытаем розныя там Дэны Брауна і так далей, вось ён паказвае нам, што касцёл такая вось інстытуцыя таемная і розныя такія рэчы. А насамрэч касцёл гэта месца і прастора, дзе Христос праз нас прысутны і жывы. Гэта так вельмі проста, такое вялізнае ўпрашчэнне. Але я, напрыклад, у жыцці сваім зразумеў, што такой касцёл не дзякуючы, не зусім дзякуючы, можа, тэалогіі, хаця ёсць нават такі кірунак у ёй, который называецца эклезіялогія, навука пра касцёл. Не зусім дзякуючы нейкім мудрым напісаным пра яго рэчам, але перш за ўсё дзякуючы досведу быць у касцёле, дзякуючы той супольнасці, дзякуючы людзям, которые жылі так, як прапаведавалі і так далей. І здарыўся такі адзін момант не так даўно, который мне дапамог акрэсліць, што ж такое касцёл. Потому што мне вельмі цяжка было знайсці такую метафору, которая пакажа, што гэта такое, которая пакажа, чым ён ёсць насамрэч. У нас у вянцы ёсць каля чырвонага касцёла, каля касцёла Святого Алексея такая калонка невялікая. Ось. І я яшчэ калі быў малы, да этой калонкі хадзіў, там піў ваду, усе пілі ваду, это быў легальны спосаб уцячы з набажэнства. Ось. І калі выходзіў заўчора з імшы святой, то двух такіх хлопцаў на роварах ехала і пад'ехала да гэтай калонкі, папілі і з крыкам там «Ура! Там чорны бумер!» штосьці там яшчэ там, паляцелі на гэтых роварах сабе. Я тут задумаўся, што насамрэч вось гэта ёсць касцёл. Это месца, дзе ёсць вада для тых, хто хоча. Это месца, дзе ёсць жыццё для тых, хто хоча. Это месца адкрытае для кожнага, дзе кожны можа гэта жыццё, гэтую ваду браць столькі, колькі ім патрэбна. Але ёсць той, хто пастаянна гэту ваду дае. Ёсць крыніца гэтай вады. Крыніцай нябачнай з'яўляецца Айцец, Сын і Дух Святы. Ён дзейнічае праз нас і ў нас. Дзякуючы яму касцёл да сёння не толькі інстытуцыя, не толькі супольнасць людзей, але месца, дзе здзяйсняюцца цуды, месца, дзе чалавек пазбаўляецца зла, атрымоўвае лек на ўсе свае хваробы, атрымоўвае дар супольнасці, адкрывае ў сабе магчымасць любіць і вучыцца любіць другіх людзей у Езусе Хрысце. Усім добрай нядзелі, сябры. Няхай, заўсёды заканчваецца там няхай. Можа, не будзем так заканчваць. Я жадаю нам не толькі дасведчыць сапраўднага касцёла на гэтым тыдні, але і самім быць тымі, хто гэты касцёл занясе для тых, хто яго патрабуе. То прысутнасць Хрыста прынясе тым, хто яе патрабуе. Такіх звычайных простых рэчах.